Ці вы ведалі, што сучасныя ралевікі і рэканструктары значна бліжэй да сапраўдных рыцараў, чым вам можа здавацца на першы погляд. Сярэднявечныя арыстакраты і манархі былі дзікімі фанатамі легендаў пра караля Артура і ладзілі такія вельмі маштабныя фестывалі, якія так і называліся турніры круглага стала. Падчас такіх турніраў сапраўдныя рыцары пераапраналіся ў гэтых герояў легендаў пра караля Артура або прыдумлялі сваіх новых. Вялікім фанатам быў, напрыклад, кароль Англіі Эдвард III, які ў 1344 ўлаштаваў маштабны турнір, дзе ён і ягоныя лорды літаральна пераапраналіся у караля Артура, рыцараў круглага стала і адыгрывалі гэтыя ролі падчас турніра. Гэтая апантанасць ішла далёка за межы Англіі і трывала стагоддзямі. Такія турніры праводзіліся і ў Францыі, і ў Нямеччыне. І вось вельмі вядомы яшчэ адзін прыклад у Шатландыі ў 16 стагоддзі кароль Якаў IV. Турнір чорнага рыцара ўвогуле быў шалёным па маштабе, там быў гатовы сцэнарый, людзі адыгрывалі па некалькі дзён гэтых рыцараў круглага стала, ўжываліся ў гэтых персанажаў артурыянскіх легендаў, прывезлі нават нейкую жанчыну з Афрыкі, каб у гэтым усім браць удзел. Таму, калі вы наступным разам пабачыце чалавека з паралонавым мячом, не думайце, што ён дзівак, і ён працягвае вельмі шляхетную 100-гадовую традыцыю.